There is a cup on my table. Уводная конструкция. Is there any milk in the fridge? Yes. Yes. Нема у беларускай мове. It is Charlie's lunch box, and there is some cheese in your fridge. There is, there are. Unit 5, Lesson 3. In the fridge. У лядоўні. What's there in the box? Што ў скрыначцы? Hello, my friends. And look what I have. Some very interesting boxes. Lunch boxes. Што ў мяне за цікавыя скрыначкі тут? Паглядзіце. Гэта ланч-боксы, сабойкі ці скрыначкі, куды мы кладзем сабе абед ці перакус. What is there in the boxes? Што ж там у нас у гэтых скрыначках? First, the lunchbox of Ginger. Найперш паглядзім на lunchbox нашай Ginger. Is there an apple in it? Ці ёсць там яблык? Ginger, can we check? Yes! Let's check. Давайте тады праверым. Ginger дазволіла. Is there an apple in it? No, there isn't. There is a sandwich in it. У скрыначцы Ginger не яблык, а канапка. There is another lunchbox. It is Charlie's lunchbox. А гэта ўжо скрыначка Чарлі. Сабойка Чарлі. Is there a sandwich in it? Charlie, can we check? Yes. Ну што ж, і Чарлі дазволю. Давайте праверым. Is there a sandwich in it? No, there isn't. There are sausages in it. У скрыначцы з абедам Чарлі не канапка, а сосиски. Whose lunchbox is this one? А гэта чыя сабойка? It's mine. Гэта моя. Are there sausages in it? Ці ёсць там сосиски? Let's check. No, there aren't. There is rice in it. У ёй рис. Delicious. A grammar secret. Граматычны хітрык. Ці заўважылі вы, калі я называла, што ляжыць у ланчбоксах, я пачынала сказы са слоў there is ці there are. Што за яны? Давайте разбирацца. Па-першае, яны ніяк не перакладаюцца, проста замоўчваюцца. There is an apple in the lunchbox. У ланчбоксе яблык. Так мы перакладзем. Па-другое, пачынаем мы перакладаць такі сказ з канца, дзе менавіта нешта ёсць. There is an apple in the lunchbox. У ланчбоксе яблык. Па-трэцяе, называецца гэтая канструкцыя there is ці there are уводная канструкцыя. Па-чацвёртае, ужываецца яна, калі нам хочацца сказаць, што вось нешта ёсць там і там. Калі мы гаворым пра наяўнасць гэтага прадмета, а не пра тое, дзе менавіта ён. Можна сказаць так. The apple is on the table. Яблык на стале. Гэта таксама магчымы сказ. Але фокус тут на тым, дзе менавіта яблык на стале. То бок тое, што ў нас наогул ёсць яблык, не сакрэт, не новая інфармацыя. Мы не пра гэта кажам у сказе. А вось з уводнай канструкцыяй There is an apple on the table. На стале яблык. Тут новая і важная інфармацыя акурат пра тое, што на стале ляжыць не штосьці там, а яблык. Не дзе яблык, а што ён ёсць. Вось пра што мы тут кажам. The rules – правілы. Цяпер давайте разбярэмся, калі ставіць there is, а калі there are. Усё залежыць ад таго, які назоўнік гэтая канструкцыя уводзіць.
Падлічальны ці непадлічальны. І калі падлічальны, у адзіночным ці ў множным ліку гэты назоўнік стаіць. Спачатку разгледзім выпадкі з падлічальнымі назоўнікамі у адзіночным ліку. Countable singular nouns. Гэта, як вы памятаеце, назоўнікі, якія можна палічыць, і яны стаяць у адзіночным ліку. There is a sweet on the table. На стале цукерка. Для ўтварэння пытання выносім is на першае месца. Рэшта застаецца як ёсць. Is there a sweet on the table? Ці ёсць на стале цукерка? Адказваем коротка. Yes, there is. Так ёсць. Ці no, there isn't. Не, няма. Для ўтварэння адмоўнай формы да дзеяслова is дадаем часціцу not. Is not, isn't. There isn't a sweet on the table. На стале няма цукеркі. Альбо другі варыянт, замест часціцы not ставім слова no, але тады прыбіраем артыкль «e». There is no sweet on the table. Цяпер пагаворым пра выпадкі з падлічальнымі назоўнікамі, але ўжо ў множным ліку. Countable plural nouns. Гэта, як вы памятаеце, назоўнікі, якія можна палічыць, і яны стаяць у множным ліку. There are some sweets on the table. На стале некалькі цукерак. Для ўтварэння пытання выносім слова are на першае месца. Рэшта застаецца як ёсць. Are there any sweets on the table? Ці ёсць на стале некалькі цукерак? Адказваем коротка. Yes, there are. Так ёсць. No, there aren't. Не, няма. Для ўтварэння адмоўнай формы да дзеяслова are дадаем часціцу not. Are not. Ці aren't. There aren't any sweets on the table. На стале няма цукерак. Альбо другі варыянт. Замест часціцы not ставім слова no, але тады прыбіраем слова any перад назоўнікам. There are no sweets on the table. Пераходзім да непадлічальных назоўнікаў. Тых, якія не лічацца як ні круці. Малако, цукар, джем, свабода, час, любоў. Uncountable nouns. Сцвярджальная форма выглядае так. There is some jam on the table. Паколькі джем падлічыць нельга, і множнай формы ў яго не будзе. Таму паўсюль з непадлічальнымі назоўнікамі мы будзем ставіць слова is. There is. Пытальная форма. Is there any jam on the table? Кароткія адказы выглядаюць так. Yes, there is. Так ёсць. No, there isn't. Не, няма. А вось адмоўная форма выглядае так. There isn't any jam on the table. Ці there is no jam on the table. А цяпер вашая чарга. Зазірніце, што ў вашым ланчбоксе ляжыць сёння, і напішыце нам. Не забудьте пра нашу канструкцыю. There is, there are. What's there in the fridge? Што ў лядоўні? Аднойчы Макс пайшоў у краму разам з Джинджер і Чарлі. А што ў лядоўні ў яго ляжыць? Цалкам забыў. I don't remember what we have and what we don't have, прызнаўся Макс. Ха, усміхнуўся Чарлі. Lucky you, Max. I saw your fridge and I saw what is in it. I can tell you. Як табе, Макс, пашанцавала, што я быў у цябе ў гасцях і ўсё запомніў. Я запомніў, што ў цябе ў лядоўні, і зараз табе раскажу. There are 6 sausages. There are 4 tomatoes. There are mushrooms. There is some orange juice. There is some butter. Some jam. There are some carrots.
And there is some cheese in your fridge. Во дае, подумала Джинджер. Дакладна так і ёсць, але ж запомню. Is there any milk in the fridge? Спитав Макс. Чи ёсць молоко у лядовні? No, there is no milk in the fridge, уздихнув Чарлі. So we should buy some milk. Значить, нам варто купити молока, занотував Макс. Is there any pate in the fridge? Спитав Макс про паштет. Pate? No, there is no pate, хутко відказав Чарлі і поглядів на Макса. So we should buy some pate, занотував Макс. Нам варто купити паштету. А теперь давайте погуляем мы с вами. Уважливо поглядите на картинку, что там у лядовни Макса. Поспробуйте запомнить усё. There are 6 sausages. There are 4 tomatoes. There are mushrooms. There is some orange juice. There is some butter. Some jam. There are some carrots. There is some cheese. There is some milk. And there is some pate in the fridge of Max. Now we close the door. Can you remember everything? Зачиняем двери. Лядовні, ці можете ви все пригадать? Давайте згадувати. Що ж там було? Ага. There are 6 sausages. That's right. There are 4 tomatoes. True. There are mushrooms. Гриби есть у лядовні. There is some orange juice. There is some butter. Some jam. There are some carrots. There is some cheese. І тепер, коли Макс ходив у краму, there is some milk. And there is some pate in the fridge of Max. New words of the lesson. Новые словы гэтага урока. Ну што ж, сябры, сёння мы з вами не вучылі новых слоў, але шмат размаўлялі пра ўводную канструкцыю there is and there are, якой няма ў беларускай мове, але якая вельмі важная ў ангельскай мове. Яна дапамагае нам расказаць пра наяўнасць чагосьці. There is a cup on my table. На моем столе кубок. There are books on my table. На моем столе книги. Теперь вы смело и правильно можете рассказать, что у вас у лядовні. У ланчбоксе, ці у школьной торбе. Stay healthy. Заставайтесь здоровые. Stay healthy and speak soon.